Вялікага Княства. Не засталось ніводнага князя. Адышлі ўслед за паганствам радаводаў шляхетныя вязі. Не ўзнесціся больш гэным сценам. Адгрымелі мечы, змоўклі ліры, і блукаюць магутныя цені па мурах Наваградку і міру, і з якой найвялікшай нагоды у нябожчыка пульс мы шукаем, а Літва засталась назаўсёды там, дзе Рым і Арда залатая. Колькі сумна, настолькі і смешна, і падобна да горкай кпіны грамадзяніна з ліку тутэйшых параўноўваць з вольным ліцвінам. Ах, як цяжка пазбыцца жаданняў узгадаць, што дзе нам прыналежыць, і літоўскаю дзідай хоць у марах памахаць каля Спаскае вежы. Можа, досыць змагацца з прывідам, дай жа Бог на што іншае сілы, не вярнуць нам Смаленска і Врыні, не вярнуць, як мінулых часіна занядбанай краіны абшарах дзвюх эпохаў мяняецца вахта, і пад веліч славутых штандараў паўстае наша новая шляхта, і насуперак брыдкай абразе, што тут жыць можна толькі ў прыгоне, на радзіму вяртаюцца князі, скрозь вякі чутны тупат іх коня.